Калі Ісус сказаў гэта, з вучнямі сваімі пайшоў за ручай Цэдрон, дзе быў сад, у які ўвайшоў сам і вучні яго. Але і Юда, які яго выдаў, ведаў гэтае месца, бо Ісус часта там збіраўся са сваімі вучнямі. Затым Юда, узяўшы кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў, прыйшоў туды з ліхтарамі, светачамі і зброяй. А Ісус, ведаючы ўсё, што яго чакае, выйшаў наперад і кажа ім: «Каго шукаеце?» Адказалі яму: «Ісуса з Назарэта». Кажа ім Ісус: «Гэта я». А з імі стаяў і Юда, які яго выдаў. Калі сказаў ім: «Гэта я», яны адступіліся назад ды ўпалі на зямлю. Спытаўся іх тады зноў: «Каго шукаеце?» А яны сказалі: «Ісуса з Назарэта». Адказаў Ісус: «Дык жа сказаў я вам, гэта я. Калі мяне шукаеце, дазвольце ім пайсці». Каб споўнілася слова, якое ён сказаў: «Не загубіў ніводнага з тых, якіх ты мне даў». Сімон жа Пётра, які меў меч, дастаў яго і ўдарыў слугу першасвятара і адсёк яму правае вуха. Імя таму слузе было Малх. Сказаў тады Ісус Пётры: «Схавай меч свой у похвы, ці ж не мне піць келіх, які даў мне Айцец». Тады кагорта і трыбун ды слугі юдэйскія ўзялі Ісуса і звязалі яго. І прывялі яго перш да Анны, бо быў ён цесцем Каіфы, які быў той год першасвятаром. Гэта быў Каіфа, які даў параду юдэям: лепш, каб адзін чалавек памёр за народ. А за Ісусам ішоў Сімон Пётра і другі вучань. А вучань той знаёмы быў з першасвятаром і ўвайшоў з Ісусам да палаца першасвятара. Пётр ж застаўся вонкі пры дзвярах. Выйшаў тады другі вучань, які быў знаёмы з першасвятаром, пагаварыў з прыдзверніцай ды ўвёў Пётру. Кажа тады Пётры служка прыдзверніца: «Ці ты не з вучняў таго чалавека?» А ён кажа: «Не». Там стаялі нявольнікі і слугі пры гарачым вуголлі, бо было зімна і грэліся, а разам з імі быў і Пётра, стоячы і грэючыся. Першасвятар жа пытаўся ў Ісуса пра вучняў яго і навуку яго. Адказаў яму Ісус: «Я адкрыта гаварыў свету. Я вучыў заўсёды ў сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і нічога не гаварыў употай. Чаму мяне пытаеш? Спытай тых, якія чулі, што я ім гаварыў. Вось яны ведаюць, што я ім сказаў». Калі гэта сказаў, дык адзін са слуг, што блізка стаяў, даў Ісусу поўху, кажучы: «Так адказваеш першасвятару?» Адказаў яму Ісус: «Калі блага сказаў, дакажы, што блага, а калі добра, дык чаму мяне б'еш?» Затым адаслаў яго Анна, звязанага да першасвятара Каіфы. А Сімон Пётра стаяў і грэўся, дык сказалі яму: «Ці ж ты не з вучняў яго?» А ён запярэчыў і сказаў: «Не».
Адзін са слуг першасвятара, сваяк таго, якому Пётр адсёк вуха, кажа яму: «Ці ж я цябе не бачыў з ім у садзе?» Пётр ж зноў запярэчыў і зараз запяяў певень. Затым павялі Ісуса ад Каіфы ў прыторыю. А было гэта на раніцы, і самі не ўвайшлі ў прыторыю, каб не спаганіцца, але каб маглі есці пасху. Выйшаў да іх Пілат і кажа: «Якую віну складаеце на гэтага чалавека?» Адказалі і сказалі яму: «Калі б ён не быў злачынцам, не выдалі б яго табе». Дык сказаў ім Пілат: «Вазьміце яго вы і асудзіце яго паводле вашага закону». Сказалі яму юдэі: «Нам нельга нікога забіваць». Каб споўніліся словы Ісуса, што сказаў ён, вызначаючы, якую смерцю меў памерці. Дык увайшоў зноў у прыторыю Пілат і, паклікаўшы Ісуса, сказаў яму: «Ты цар юдэйскі?» Адказаў Ісус: «Ці гэта сам ад сябе кажаш, ці табе іншыя сказалі пра мяне?» Адказаў Пілат: «Ці ж я юдэй? Народ твой і першасвятары выдалі мне цябе. Што ты зрабіў?» Адказаў Ісус: «Маё валадарства не з гэтага свету. Каб маё валадарства было з гэтага свету, слугі мае ваявалі б, каб не быў я выдадзены юдэям. Але валадарства маё цяпер не адгэтуль». Сказаў яму тады Пілат: «Дык ты цар?» Адказаў Ісус: «Ты кажаш, што я цар. Я на тое нарадзіўся, ды на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто з праўды, слухае голас мой». Кажа яму Пілат: «Што ёсць праўда?» І калі ён гэта сказаў, зноў выйшаў да юдэяў і кажа: «Я не знаходжу ў ім ніякай віны. У вас жа ёсць традыцыя, каб на Пасху выпусціць вам аднаго вязня. Дык хочаце, пушчу вам цара юдэйскага?» Але яны ўсе закрычалі, кажучы: «Не яго, але Барабу». А Бараба быў разбойнікам.